Похвален Иисус Христос. Устаньте, коли ласка, помолимся. У имя Отца и Сына и Духа Святого. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. У имя Отца и Сына и Духа Святого. Сідайте, коли ласка. Нагадаю, мене зовут Ксьонс Кирилл, мы с вами по суботах у 18 годин рыхтуемся до сакраменту конфирмации, бежмования. Ну, вы рыхтуетесь, я уже этот сакрамент приймав. Будем заниматься у костёле, бо тут есть камера и есть интернет-трансляция. Для тех, кто по некой причине не может быть на катехезе, але може паглядзець праз YouTube, калі так здарыцца, ну то памятайце, што заўсёды уключайце тады YouTube і глядзіце трансляцыю. І некаторыя, асабліва хто з вёсак, то так мы вырашылі, што будуць глядзець наши заняткі. Вось. Ужо прывёз я гэтыя катэхізісы, гэтыя кніжкі, па якіх, дзе ўсё асноўная інфармацыя напісана, што мы праходзім. Яны, калі не памыляюся, будуць 10 рублёў каштаваць. У кіоску можна будзе купіць. Нават, магчыма, ўжо пасля заняткаў падыдзеце ці заўтра ўжо, ну але у гэтыя дні, ёсць ужо. У гэтыя дні можна будзе купіць гэтыя кіоскі. І гэтыя кіоскі не можна, гэтыя катэхізісы. Вось. Нагадваю, што тыя, хто быў хрышчаны ў царкве, калі хрысціў менавіта святар, то яны ўжо прынялі сакрамент канфірмацыі і бежмавання, таму што ў праваслаўнай царкве дзіця, калі хрысцяць, адразу удзяляюць 3 сакраменты: хрост, канфірмацыю, як яны кажуць, мірапамазанне, і эўхарыстыю, даюць святую камунію. А ў рымскім абрадзе, у рыма-католікаў прынята дзіця хрысціць, потым падрасце, прымае камунію, яшчэ падрасце, прымае сакрамент канфірмацыі. Але хто хоча, хоць і быў хрышчаны ў царкве, можа хадзіць на заняткі, і калі будзе урачыстасць бежмавання, то тут у цэнтры касцёла выстраіцца ўсе, хто прымае сакрамент, біскуп будзе падыходзіць намашчаць, а яны ад біскупа атрымаюць благаслаўленне спецыяльнае. Таму другі раз гэты сакрамент ніколі не прымаецца, але пахадзіць на заняткі для развіцця агульнага і духоўнага і пабыць на ўрачыстасці можна сябе будзе адчуваць часткай этой групы. Таму праваслаўны, хто хрышчаны ў царкве і ходзіць у касцёл, таксама запрашаю прыходзіць на заняткі. Ёсць ужо дата вядомая, калі у нас будзе канфірмацыя. 2 сакавіка. Чуваць мяне, да? 2 сакавіка гэта апошняя нядзеля воскресенья перад постам. 5 там ці 6. 5 атрымліваецца папяльцовая, значит 2 сакавіка нядзеля апошняя перад постам. Пост у гэтым годзе позна. Вось. Не хацелася прабіць эту урачыстасць у посце, а якраз перад самым постам і прыедзе нейкі біскуп, які будзе мець магчымасць, каб удзяліць гэты сакрамент. Вось. Але там ужо пра падрыхтоўкі, пра рэпетыцыі, это ўсё ўжо бліжэй гэтай даты. Вось. У мінулы раз мы гаварылі пра тое, у што мы верым, пералічылі галоўныя праўды веры, памятайце іх на памяць, што ёсць адзін Бог, Бог адзін у 3 асобах, Айцец, Сын і Дух Святы, Бог суддзя справядлівы, за добрае ўзнагароджвае, за злое карае, Сын Божы стаўся чалавекам і памёр на крыжы дзеля нашага збаўлення, душа чалавека несмяротная, ласка Божая, па-руску благадаць, неабходная для збаўлення. Памятайце, вывучыце галоўныя праўды веры.
Дзе яшчэ запісана, у што мы верым? У сімвале веры. Сімвал веры, яго яшчэ па-іншаму называюць крэдо. Бо першае слова веру, яно па-лацінску крэдо гучыць. Мы таксама у жыцці штодзённым гаворым, якое твоё жыццёвае крэдо, напрыклад. Гэта пайшло якраз ад сімвала веры, што ў асноўным ты верыш, чаго трымаешся. І сімвалаў веры ёсць шмат, мы казалі ў мінулы раз. Слова сімвал, мы казалі таксама ў мінулы раз, паходзіць ад старажытнага прадмета. Калі адзін чалавек пасылаў, не ведаю, з кімсьці пасланне, хтосьці ехаў праз многа кіламетраў, то каб праверыць, што сапраўды гэты чалавек прадстаўляе іншага, бралі нейкую рэч, загадзя ламалі папалам, адзін атрымліваў адну частку, другі другую. І калі іх злучыць, можна было ідэнтыфікаваць, што сапраўды гэта той, хто прадстаўляе другі бок. І гэта называлі сімвалам, вот гэты прадмет, который ламалі на часткі. Сімвалаў веры многа, вы сутыкаліся з двума: апостальскі і нікейска-канстанцінопольскі. Апостальскі сімвал веры гэта кароткі, яго мы чытаем звычайна, калі молімся на ружанцы і на вяночку. Нікейска-канстанцінопольскі даўжэйшы, яго мы звычайна чытаем на імшы ў нядзелю і падчас урачыстасці. Таму, калі у вас хтосьці спытаецца, у што ты верыш, можна спакойна ўзяць чалавеку, расказаць сімвал веры, і гэта будзе асноўны змест нашай веры. Мы таксама гаварылі ў той раз, для тых, хто не быў, і для тых, хто быў, нагадаю, што Бог стварыў свет. Сімвал веры пачынаецца са слоў: веру ў Бога Айца Усемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага. Бог стварыў свет. Што з гэтых слоў вынікае? Бог стварыў свет з нічога, нічога не было да гэтага, не меў у ім патрэбы, мог бы існаваць нават калі б свету не ствараў. Бог стварыў свет добрым, стварыў чалавека, і свет створаны для чалавека. Пра стварэнне свету мы чытаем на першых старонках Бібліі, у кнізе быцця. Мы ў той раз сказалі, што гэты тэкст пра стварэнне свету трэба чытаць не як падручнік па фізіцы, астраноміі, біялогіі, а як падручнік веры. З гэтага тэксту што вынікае таксама? Што Бог стварыў свет з нічога, добрым, не маючы ім патрэбу, і шосты дзень стварэння, як сказана ў Пісанні, гэта момант стварэння чалавека. Гэта падкрэсліваецца такім чынам, што чалавек вяршыня стварэння. Усё створана для чалавека. Мы не разумеем, не павінны разумець апісанне стварэння свету біблійнае, што менавіта так было, нейкіх 6 дзён, на 7-й Бог адпачываў. Гэта твор, які апісвае стварэнне свету ў такой мове сімвалаў, метафораў, і ўвогуле даследчыкі гэта тэксту старажытна кажуць, што гэта тэкст паэтычны. А мы ведаем, што такое паэзія. Там ёсць вобразы, сімвалы. Ну, не ведаю. Зараз якую-нибудь метафору привесці, там, сказаць, што сёння я апрануўся, я ў чорным апрануту, калі б я апрануўся ў чырвонае, раптам было б дзіўна. Чырвонае, напрыклад. Можна было сказаць, што я апрануўся ў радасны колер. Што такое радасны колер? Это эпітэт, гэта для мяне радасны колер такі, для яго іншы. І я гэта кажу пра тое, што біблейскі тэкст мы чытаем, разумеючы, усведамляючы, кім ён быў напісаны, у якія часы, для каго, і жанр гэтага тэксту, што гэта паэтычны твор, у якім ёсць вось гэтых 7 куплетаў, 7 дзён стварэння.
У той раз я вам казаў такую цытату, якую прыпісваюць Галілею, што Біблія гэта не падручнік, як неба ўладкавана, а як туды трапіць, не падручнік па хіміі, біялогіі, а падручнік па веры. Вось. Таму няма супярэчнасці паміж тэалогіяй, паміж дактрынай Касцёла і навукай, напрыклад. Навука займаецца такімі пытаннямі. Як быў свет створаны, а вера займаецца пытаннямі, для чаго свет створаны. Тут пытанне, як узнік чалавек, іншае пытанне веры, для чаго жыве чалавек. І яны як бы гэта крыху паралельныя сферы зацікаўленасці чалавека. Мы казалі, што Бог стварыў чалавека, Бог стварыў яшчэ каго з асоб? Анёлаў. Анёлы гэта разумныя, небачныя духі, нецялесныя духі, бесцялесныя духі. Слова анёл азначае пасланнік, бо яны выконваюць волю Божую, робяць тое, да чаго Бог іх пасылае. Анёлы, якія у пачатку існавання свету збунтаваліся супраць Бога, іх мы называем злымі духамі, дэманамі. І дэманы хочуць, калі казаць простымі словамі, пасварыць чалавека з Богам. Яны ненавідзяць Бога, і ўсё, што ён стварыў, а вяршыня стварэння – это чалавек, таму ненавідзець таксама і чалавека, хочуць дакучаць чалавеку і пасварыць яго з Богам. Вось, у Пісанні сказана пра імёны, названы імёны трох анёлаў. Міхал, Габрыэль і Рафал, Міхаіл, Гаўрыіл і Рафаіл на ўсходні манер. Але анёлаў больш, яны проста не названыя па імёнах. Вось, кожны чалавек мае анёла-ахоўніка. Ад моманту зачацця, нараджэння мае свайго анёла-ахоўніка. Гэта што датычыць стварэння. Першая кніга Пісання святого, кніга быцця, яна гаворыць пра тое, што на пачатку чалавек жыў у эдэмскім садзе. Гэты сад, гэта такое паэтычнае, памятаем, што гэта твор у многім кніга быцця напісаны паэтычнай мовай, што гэта апісанне стану гармоніі, які на пачатку быў паміж чалавекам і Богам, чалавекам самім сабою, чалавекам з іншымі людзьмі і з усім стварэннем, з жывёламі, напрыклад, таксама. Эдэмскі сад – это рай, стан гармоніі. Першыя людзі, іх звалі, мы ведаем, Адам і Ева, бо вы засынаеце такі, каб вы трошку не спалі. Адам і Ева, і яны жылі ў эдэмскім садзе, у раі, у стане гармоніі з самім сабою, з іншым чалавекам, з усім стварэннем. Пісанне кажа, што Бог дае задачу чалавеку даваць імёны жывёлам, там, помніце, напісана. Гэта азначае, што чалавек як бы мае уладу над жывёламі, над усім стварэннем. Бо на Блізкім Усходзе, тады, калі ўзнікаў гэты тэкст, даць імя азначала мець уладу. І падумайце, як нават у нашых рэаліях, каму мы даём імя? Даём імя дзецям. І бацькі маюць уладу над дзіцём? Маюць. Мы таксама можам сказаць, што мы даём уладу і цяпер даём імя таму, над кім маем уладу. Завялі нават нейкую жывёліну. Даём ёй імя, маем над ёй уладу, таму што. Бо гэта імя, уменне даць імя, гэта уменне таксама распазнаць, што гэта за істота.
як даём імя, напрыклад, ну, калі пра жывёл мы гаворым, там, можа, колер жывёлы там такі ці сякі там, і так яго называем, ці па павадках неяк. У нас ёсць асаблівая здольнасць, як бы ніхто з жывёл, напрыклад, не можа нікому даць ніякае імя. Таму гэта яшчэ раз ілюстрацыя таго, што чалавек гэта вяршыня стварэння. І гэта свет створаны для чалавека, і чалавек нясе адказнасць за ўвесь створаны свет. Мы ведаем потым, што адбывалася. Чалавек жыў, быў створаны як мужчына і жанчына, Адам і Ева. Бог дае таксама задачу пладзіцеся і размнажайцеся ім. І ён кажа, што не можаце каштаваць плоды ўсяго, што тут ёсць плады, з усіх дрэваў можаце есці, апрача дрэва пазнання добра і зла. У мастацтве часта гэта прадстаўляюць як яблыню, но у Бібліі там не напісана яблыня. Гэта проста спосаб прадставіць, дрэва пазнання добра і зла. Намалюйце дрэва пазнання добра і зла. Ну і звычайна чалавек намалюе нейкае дрэва, і там ёсць нейкі плод, тое, што часцей за ўсё расце, больш сустракаецца, чым чалавек. Таму звычайна прынялося маляваць это як яблыню. Но это просто вобраз, фантазія на гэтую тэму. Не сказано ў Бібліі, што гэта канкрэтна яблыня. Гэта дрэва пазнання добра і зла. І яно, катэхізіс нам кажа пра гэта, яно сімвалізуе мяжу паміж Богам і чалавекам. Не такую мяжу, што я пабудаваў замак, жыву там, каб мяне ніхто не захапіў, не пакрыўдзіў. Не такую мяжу. Што нібы Бог дыстанцыруецца ад нас. А Бог дасканалы, мы недасканалыя. І таму ёсць эта мяжа паміж намі і Богам. Мы імкнёмся становіцца падобнымі да Бога, але ніколі не займем тое самае становішча, не дасягнем таго самага ўзроўню. І як бы можна сказаць па-іншаму, што Бог кажа ім: вы жывіце тут спакойна, развівайцеся, жывіце ў любові, Адам і Ева, але не спрабуйце перайсці мяжу паміж мной і вамі. Не спрабуйце стаць Богам. Бо змеі таксама сімвал, это ж не гадзюка прыпазла да іх, а сімвал злога духа. Ён ім кажа, што як скаштуеце з гэтага дрэва, станеце як богі. Гэта была забарона, не то, што Богу рэзка стала шкада аднаго дрэва. У якім гэтым сэнс? Ён і так дасканалы. Ні ў чым не мае патрэбы насамрэч. Гэта мяжа паміж Богам і чалавекам. І спакушае змей з першых людзей. Станеце як богі, не будзеце паміраць, станеце як богі. Будзеце самі вырашаць, што добро, а што зло. Дрэва як называецца? Пазнанне добра і зла. Вы будзеце самі вырашаць, што добро, што зло. І калі сам бы вырашаў, што добро і што зло, значыць, чалавек падмяніў бы самой Бога. Бог установіў свет менавіта такі, з такім парадкам, што ў гэтым свеце добро гэта, зло гэта, а калі я сам хачу вырашаць, што зло это адно, добро это другое, то я як бы спрабую замяніць сабой Бога. Таму дрэва пазнання добра і зла это не тое, што Богу было шкада нейкай яблыні. Не пра гэта гісторыя. Разумееце, да? Не пра гэта размова. І чалавек захацеў заняць месца Бога, падмяніць сабой Бога, але заўсёды, калі так чалавек спрабуе рабіць, атрымліваецца толькі карыкатура на Бога. Зразумела, мы ўжо казалі, злы дух спрабуе пасварыць чалавека з Богам. І чым это абярнулася? Што страціўся стан гармоніі. Это выгнанне з раю азначае, што ў нас ужо няма гармоніі ні з Богам, ні з іншым чалавекам, ні з сабою таксама, ні са стварэннем. Усё як бы пайшло
стала дагары нагамі пасля рашэння скаштаваць гэты плод, пасля рашэння падмяніць сабой Бога. Значыць, у чым грэх Адама і Евы? Не ў тым, што, як бы цяпер бы мы сказалі, тут расце сад, і я камусьці сказаў, не еш з гэтага саду, это маё, а ён бы ўзяў, мы б сказалі, што ён украў бы. Тут не крадзеж грэх іх, а непаслухмянасць. Яны не ўкралі штосьці, яны былі непаслухмянымі Богу. Ну і раз я непаслухмяны Богу, падмяняю сабой Бога, хачу это зрабіць, значыць, у мяне няма ўжо гармоніі з ім, няма даверу. І таму, як апісана ў Пісанні, Бог шукае Адама, кажа Адам, ідзе ты, а Адам ад яго хаваецца. Кажа, што я голы, голы, ад яго хаваецца, няма этого даверу. І потым кажа, што жанчына мяне спакусіла, жанчына кажа, што змей мяне спакусіў. Але гэтае грэхападзенне было магчымае, здаецца, чаму б Богу не зрабіць чалавека такім, што не можа саграшыць, не можа яго не паслухацца. Але Бог стварыў чалавека, каб чалавек мог любіць, каб яшчэ не толькі ён у трох асобах мог любіць, але яшчэ хтосьці. І любіць можа толькі той, хто свабодны. Калі б чалавека не было б свабоды выбару паміж злом і добром, ён і любіць бы не мог. Гэта была б у нечым запраграмаваная машына. Вот машына запраграмавана. Вот так, так і так. Ці там хто праграміст, то там піша гэтыя радкі кода. Калі гэта, то гэта, калі гэта, то гэта, і машына не можа выйсці за сваю праграму. Ну, жывёла таксама абмежаваная ў многім інстынктамі, напрыклад. А чалавек, ну, гісторыя паказвае, як мы развіваемся, як чалавецтва развіваецца. І чалавек можа выбіраць паміж добром і паміж злом. З аднаго боку, гэта магчымасць высакароднай любові, а з іншага боку, гэта адказнасць. Калі неправільна скарыстацца, вось як Адам і Ева, дадзен у іх выпадку непаслухмянасць, это значыць грэх, і грэх прыводзіць да страты гармоніі, да такого дысбалансу, да хаосу. І іх грэх, і наш грэх таксама да такого прыводзіць. Толькі што грэх Адама і Евы быў такі, да такіх наступстваў прывёў, што ўсё у свеце стала дагары нагамі, і яны ўжо не жывуць у раі. Там нават сказано, што яны выгнаны з раю, і Бог ставіць анёла з мячом, які блішчыць. Меч, які блішчыць. Сімвал таго, што ў нас няма магчымасці сваімі сіламі вярнуцца да гэтай гармоніі, якая была ў гэты рай, у якім былі Адам і Ева. І наступствы граху Адама і Евы, што вот мы нараджаемся не ў раі, а вот на той зямлі, дзе мы прабываем, што ёсць у нас хваробы, што мы паміраем, што навакольны свет нам непаслухмяны, не падпарадковваюць, як бы там ні стараліся, але там прырода ўсё адно можа штосьці непрадказальнае для чалавека выкінуць. Як вось здавалася б, у нас многа ўжо ведаў і тэхналогіі пайшлі далёка, але 20-й год, напрыклад, эпідэмія ковіда. І у многім все адно чалавек ставаўся безрадны перад стварэннем, перад вірусам і гэтак далей. Што яшчэ наступства граху Адама і Евы? Наша схільнасць грашыць, гэта яшчэ наступства. І тое, што мы нараджаемся з плямай першароднага граху. Тое, што мы нараджаемся з першародным грахом, ну, зачатыя і народжаны з першародным грахом, гэта не наша віна асабістая. Калі я зраблю штосьці кепскае, ну, не ведаю, пачаў бы тут кніжкамі кідацца. Прикольно было, да? Я што-то зрабіў кепскае, это моя віна асабістая. Калі штосьці зрабіў, но не ваша, бо это я раблю.
грэх Адама і Евы, як першародны грэх, это не наша асабістая віна. Мы не вінаваты, што яны так зрабілі. Но гэта можна па-іншаму назваць. Першародны грэх – гэта пляма, наступства, з якім мы нараджаемся. Калі я падкінуў вверх камень, і ён упадзе на кагосьці з вас, вы не вінаватыя, што я камнямі кідаюся, но наступства будзе, калі ён упадзе на вас. Ну, там, сотрасенне мозга, напрыклад. Вы не вінаватыя, но наступства ёсць нейкае. Ну, не ведаю, бацькі вядуць невядома як нездаровы лад жыцця, дзеці іхнія ў гэтым не вінаваты, но наступства ёсць, разумееце? Вот этот механизм запускается. И вот механизм запустили Адам и Ева, и он проявляется на наступных поколениях. У человека нема магчымасці это выправить, тому Бог Отец скажет, что я пошлю своего сына, я пошлю Мессию. Но не сказал сына, он сказал Мессию. Я пошлю того, кто эту ситуацию выправить. І час старого запавету, пасля стварэння свету, все, што адбывалася, гэта час падрыхтоўкі, што прыйдзе Месія. І у розных прарокаў там былі прадказанні, што з Дзевы народзіцца, што з Бэтлеема, у Бэтлееме, напрыклад, вось. І як бы час старого запавету, час чакання, што народзіцца Месія. А есть уже гэта Бог, мы с вами казали, такая найбольшая таямніца, якую складана зразумець, якую мы до конца ніколі не зразумеем, это таямніца Тройцы. Што Бог адзін у трох асобах, Отец, Сын і Дух Святы. І глядзіце, як бы Бог стварае свет для чалавека. Бог Отец, можна сказаць, стварае свет для чалавека. І сам жа Бог сітуацыю пасля падзення Адама і Евы выпраўляе. Зразумела, да, я кажу? Гэтую сітуацыю сам Бог і выпраўляе. Вы заўважце, напрыклад, на імшы, можа, мы ніколі вы не задумваліся, імша – гэта момант, калі складаецца ахвяра. Што мы прыносім у ахвяру? Мы прыносім у ахвяру цела і кроў Хрыста. Мы верым, што хлеб перамяняецца ў цела, віно ў кроў Хрыста. Мы Богу у ахвяру складаем самого Бога. Может, вы ніколі не думали про это? Мы Богу Отцу у ахвяру складаем зноў і зноў кожны раз на імшы Езуса Христа. Як бы сам Бог выпраўляе сітуацыю, якая ўзнікла. Але збавіць ён не можа. Прыходзіць Езус, мы казалі у галоўных праўдах веры, прыйшоў, стаў чалавекам і памёр на крыжы дзеля нашага збаўлення. Ён не можа нас збавіць без нашага ўдзелу. Если я не хочу, то не збаўлюся. І хто ў пекла трапляе? Не тыя, што Богу гэтыя падабаюцца, гэтыя не падабаюцца, гэтыя пойдуць на неба, это ў пекла. А ў такім сэнсе, што чалавек бунтуецца супраць Бога, супраціўляецца Богу. Як бы кажа яму, я не хочу быць з табой. Калі не хочаш быць са мной, то пасля смерці і не будзеш са мной. І будзеш тое, што ты там, дзе ты выбраў, у пекле. Вось. Я чуў такую думку цікавую, што нам часамі цяжка пабыць, і мы не молімся там на імшы. На імшу не прыходзім, дома не молімся. Калі цяпер табе ты не хочаш гэтым займацца, то і тут ты 5 хвілін не можаш быць, то як ты будзеш з Богом усю вечнасць? Разумееце, ось гэты момант. Таму гэта пра стварэнне свету мы працягваем, што створаны чалавек, створаны анёлы, грэхападзенне і стары запавет, увесь стары запавет гэта гісторыя пра тое, што людзі чакаюць збавіцеля. Чакалі збавіцеля, чакалі Месію. У першае стагоддзе хрысціянства было пытанне у многіх, дык ёсць у нас 3 Божыя асобы. Айцец, Сын Божы, Езус Христос і Дух Святы.
як яны утвараюць штосьці адно, Тройцу. Хтосьці казаў, Бог Отец самы важны, менш важны Jesús Христос, яшчэ менш важны Дух Святы. Но тады, калі это не адно і тое ж па важнасці, значыць, это хтосьці з іх Бог, а хтосьці не, хтосьці стварэнне. І Касцёл кажа, і для гэтага запісаны сімвал веры, дзе сказана, што мы верым Бога ад Бога, у Хрыста, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага. Што значыць этот тэкст? Што Jesús Христос, такі самы Бог, як Бог Отец, гэта іншая асоба. Не было моманту, калі Христос не існаваў. Але быў момант, калі Ён прыняў чалавечае цела і нарадзіўся. Христос заўсёды існаваў. Дух Святы заўсёды існуе. Бог Отец заўсёды існуе. Калі быў момант, калі б яго не было, это не быў бы Бог. Таму не было моманту, народжаны, а не створаны. Бог Отец не ствараў Jesúsa, этот тэкст нам кажа, але быў момант, калі Jesús прыняў цела і нарадзіўся з Дзевы Марыі. Вось, можа быць, вы гэтага не ведалі ці пра гэта не задумваліся. Ну, калі казаць ужо так глыбей тэалагічна, што можна сказаць, што Бог Отец заўсёды стварае, Бог Сын заўсёды нараджаецца, і Дух Святы імі заўсёды пасылаецца. Ну, это такая думка, можа быць, надта закручаная вам здаецца, таму, але проста, каб хай бы яна прагучала, і вы ведалі, што так тэолагі над гэтым разважаюць. Так, хто такія анёлы, мы казалі. Як увесь перыяд Старога Запавету Бог рыхтуе чалавецтва, каб яно магло быць гатовым прыняць Месію. Ён выбірае з усіх людзей народ, які асаблівым чынам будзе падрыхтаваны, што з яго народзіцца Месія. Абрагам – гэта першы прадстаўнік гэтага народа. Ён перасяляецца цяпер з Месапатаміі, дзе цяпер Іран, Ірак, перасяляецца ў Ізраіль, абяцаную зямлю, і там ён плодзіцца, нараджаюцца ў яго дзеці, нашчадкі, якія становяцца ізраільскім народам. Гэта выбраны народ, выбраны ў сэнсе староўчасовага запавету. І там адбываецца, што там адбываецца, як Бог рыхтуе гэты народ і праз яго ўсё чалавецтва да прыйсця Месіі. Ён на гэтым народзе распаўсюджвае пра сваіх прарокаў прароцтвы адносна Месіі і таксама месіянскія вобразы. Месіянскія прароцтвы – гэта прадказанні прарокаў Старога Запавету аб будучым збавіцелю. Месіянскія вобразы – гэта вобразы рэчы або падзеі Старога Запавету, якія маюць пэўнае падабенства да жыцця і дзейнасці будучага збавіцеля. Слова «месія», каб вы разумелі, «месія», чаму «месія»? Мы говорим «месія», «месія». «Месія» значыць, як перакладаецца на нашу мову? Памазаннік. Месія значыць памазаннік. У старажытнасці памазанне хто атрымліваў? Кароль, святар і прарок. Памазанне сапраўды алеем. Святар, кароль і прарок. Месія – это памазаннік. І Jesús сапраўды месія. Найбольшы святар, найбольшы кароль і найбольшы прарок. Jesús, Бога Сына мы як называем? Jesús, што значыць Бог збаўляе. З яўрэйскай мовы можна перакласці. А што значыць Христос? Это значыць памазаннік, толькі на грэчаскай мове. Месія з яўрэйскай мовы памазаннік, і Христос гэта з грэчаскай мовы. Гэта адно і тое ж слова. Мы ў бытавым сэнсе кажам, што
чакаем месію, ты наш месія, той, хто нас збавіў, ну, у нейкім сэнсе, там, у калектыве, хтосьці зрабіў штосьці добрае, тут фірма павінна была банкроціцца, хтосьці это зрабіў, каб не абанкроцілася. Ты месія, это ў пераносным сэнсе. Калі мы кажам Езус месія, Езус Христос, мы кажам, што гэта той, каго доўга чакалі і прадказвалі ў старым запавеце. Хто памазаны быць найбольшым святаром, найбольшым каралём і найбольшым прарокам. Калі вас, нас, мяне хрысцілі, то мы атрымалі это памазанне. Удзельнічаць у гэтай місіі Хрыста найбольшага караля, святара і прарока. І гэты жэст памазання, ён да гэтага часу важны. І будзе біжмаванне, біскуп таксама будзе на ілбе вас памазваць. Таму у нейкім сэнсе мы ўсе памазаннікі. Памятаем у гісторыі, як казалі на цара, напрыклад, памазаннік Божы. Ён памазаны гэтым алеем. Вот это месія Христос, каб вы разумелі, што это значыць памазаннік такой у найвышэйшай з магчымых ступеняў. І калі прыйшоў адпаведны час, і чалавецтва ўжо было гатовым, лепша часу ўжо не было, месія нараджаецца. Мы гэта добра ведаем, скора будзе адвент, будзем это чытаць. У адвенце будуць гэтыя прароцтвы чытацца са старога запавету, там дзева зачне і народзіць сына, напрыклад, з кнігі Ісая. І Христос нараджаецца у Бэтлееме. Маці Христа, Марыя, Отец не Юзеф, Отец Бог. Бог Отец, Отец Езус. Юзеф опекун. Бо Габрыэль прыходзіць да Марыі і кажа, што ты зачнеш і народзіш сына. І яна кажа, як это станецца, я мужа не ведаю, што без удзелу мужчыны, як бы яна гаворыць, як это станецца. І ён кажа, Дух Святы сыдзе на цябе, моцна вышэйшы акіне цябе. І яна нараджае Хрыста, і гэта цуд Божы, як дзева. Яна была дзевай і да нараджэння Хрыста, і ў момант нараджэння, і пасля яго нараджэння. Гэта адбывалася, калі анёл прыходзіў, былі ўжо заручаны, абручены па-руску Юзеф і Марыя. І Юзеф, ведаючы, не разумее, што адбываецца, ведаючы, здагадаўшыся, што Марыя цяжарная, хоча аддаліць яе ад сябе. І анёл прыходзіць да яго і кажа, не аддаляй. Ты будзеш апекуном. І ўсе, хто жылі навокал іх, Юзефа і Марыі, думалі, што Юзеф бацька Езуса. Але мы ведаем, што Бог Отец, а Юзеф апекун. Па-руску яшчэ ёсць такое слово абручнік. Ну, мы рэдка яго гаворым, але вот абручнік, можна сказаць. Такое слово. Той, хто быў з ёй заручаны, і гэта далей засталося. Вось. І Габрыэль прыходзіць да Багародзіцы, яна згаджаецца, яна кажа, я згодная. Это быў не проста выбор механічны як робота. Не гіпноз, а Марія сказала, да, я згодная з гэтым, згодная стаць маці Хрыста. І Христос нараджаецца ў Бэтлееме, бо ў Бэтлееме быў перапіс насельніцтва, на Бліжнім Усходзе быў перапіс насельніцтва, это ўжо была Рымская імперія, і перапісвалі там, адкуль ты паходзіў, мужчына адкуль паходзіў, Юзеф паходзіў з Бэтлеема, там ён ідзе туды, з Марыі, ну мы ведаем эту гісторыю, ніхто не хацеў прыняць Марыю ў дом, як бы ў хлеве, па-нашаму кажучы, яна нараджае. Памятаем эту гісторыю, што і пастушкі прыходзілі, мудрацы прыходзілі, Ірад хацеў забіць дзіця. Яны ўцяклі ў Егіпет, каб Ірад не забіў дзіця, вярнуліся туды і жылі ў Назарэце, і ў Назарэце Езус рос, быў паслухмяны бацькам, як сказано ў Пісанні. Езус пачынае сваю пропаведзь, яўляе сябе свету толькі тады, калі яму спаўняецца 30 гадоў. Бо ў тым асяроддзі яўрэйскім, у тыя часы мужчына мог публічна мог выступаць толькі мужчына, і тот, калі яму спаўніцца 30 гадоў. Ён не мог бы там у 25 гадоў пайсці там і пачаць штосьці гаварыць, яго б не слухалі. Ад 30 гадоў ён пачынае прапаведаваць. І пропаведзь Хрыста
І тыя цуды, які ён рабіў, займае прыкладна 3 гады. Мы з вами говорим, што 33 гады ўзрост Хрыста. 33 гады быў укрыжаваны і потым воскрос. Як это можна вылічыць? Бо у 30 мужчына можа пачаць гаварыць. У Пісанні ёсць, калі уважліва чытаць у Евангеліях, 3 Пасхі. Значит, 3 гады это заняло проповедь Христа. 3 Пасхи, 1 ў год, значит, 3 гады прапаведваў. І потым праз 3 гады быў спецыяльна ідзе ў Іерусалім, дзе паміралі ўсе прарокі, большасць прарокаў. І там адбываецца яго смерць у воскресенье. Ну, тут вы, як бы, так, я думаю, все ведаеце. Увесь літургічны год, ён як бы нам нагадвае яшчэ раз, што адбывалася з Христом. Вот у Адвенце мы рыхтуемся, як бы, успамінаць яго зачацце і нараджэнне, потым прыходзіць пост, мы успамінаем выпрабаванні Христа, пост у пустыні, потым трыдуем там арышт Христа, здрада Пілата. Это все, як бы, кожны год мы зноў і зноў праходзім і перажываем. Потым мы вспоминаем у воскресенье, у небаўшэсце і гэтак далей. Плюс у літургічным годзе у нас яшчэ ёсць моманты, звязаныя з Багародзіцай і з успамінам святых. Што яшчэ трэба сказаць, што пасля ў воскресенье перад воскресеньем Езус казаў сваім вучням, што ён прыйдзе на зямлю яшчэ раз. Другое прышэсце, мы кажам. Якраз сённяшні Евангелие у нядзелю гэтую, в суботу вечарам мы ўжо з нядзелі служым, да? Евангелие нядзельнае, яно у гэтыя дні гаворыць нам пра другое прыйсце Хрыста, што ў канцы гісторыі чалавецтва, калі зноў прыйдзе адпаведны момант, Христос прыйдзе другі раз. І ўжо тады злы дух перастане, не будзе яго магчымасці дзейнічаць, не будзе ўжо магчымасці далей супрацьстаяць Богу. І мы з вами уваскрэснем тады, пасля другого прышэсця, у сваім целе. Мы ведаем, што мы паміраем, душа чалавека не памірае, цела памірае. І пасля смерці адбываецца суд, чалавек трапляе на небо, у пекла альбо ў чысціц. А ў канцы часоў, калі Езус прыйдзе другі раз, мы ўжо з душой і целам будзем альбо ў небе, альбо ў пекле усю вечнасць. І мы ж так і гаворым у сімвале веры, што веру ва ўваскрашэнне памерлых. Вось. Я думаю, што сёння дастаткова. Той раз сказалі пра Бога і царствавання свету, сёння пра Езуса Хрыста, і далей наступны раз працягнем пра Хрыста гаварыць і пра касцёл. Дзякуй. Наступную суботу у 6 зноў у нас заняткі. Набывайце катэхізіс, чытайце. Я не буду задаваць вам канкрэтныя старонкі, што сёння такую прачытаць, заўтра другую. Як ёсць свабодны час, узялі ў руку катэхізіс, там прачыталі одну старонку ці 10 на ваш, як вам хочацца. Але это будзе для вас карысна. Будзеце хадзіць па стаўцах потым і прапаведаваць. Встаньце, калі ласка, помолимся. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, як была спрад веку церпи. У імя Отца і Сына і Духа Святого.